У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Другі дзень навэнны да Божай міласэрнасці. Молімся за духавенства, праз якое на чалавецтва сыходзіць Божая міласэрнасць. Езу найміласэрнейшы, ад Цябе сыходзіць усё добрае. Памнож у нас ласку, каб мы годна выконвалі ўчынкі міласэрнасці. Каб тыя, што на нас глядзяць, праслаўлялі Айца міласэрнасці, які ёсць у небе. Ойча спрадвечны, глянь вокам міласэрнасці сваёй на супольнасць абраных у вінаградніку сваім, на душы святарскія і манаскія, і адары іх моцаю свайго благаслаўлення, а дзеля пачуццяў сэрца Сына Свайго, у якім душы гэтыя прабываюць, удзялі ім моц і святло сваё, каб маглі яны весці іншых па дарогах збаўлення, каб разам спявалі хвалу неспасцігальнай міласэрнасці Тваёй на векі вечныя. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего. Что? Мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста. Каб перапрасіць грахі. Дзеля Яго балеснай мукі, Да нас, дзеля Яго балеснай мукі, да нас, дзеля Яго балеснай мукі, дзеля Яго балеснай мукі, да нас, дзеля Яго балеснай мукі, дзеля Яго балеснай мукі, нас, дзеля Яго балеснай мукі, да нас, дзеля Яго балеснай мукі, милость, дзеля Яго балеснай мукі, да нас, дзеля Яго балеснай мукі. нас, Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста. за грахи наши и всего Дзеля Яго балеснай мукі, да нас, дзеля Яго балеснай мукі, нас, да нас, дзеля Яго балеснай мукі, дзеля Яго балеснай мукі, нас, дзеля Яго балеснай мукі, дзеля Яго балеснай мукі, нас, дзеля Яго балеснай мукі, да нас, дзеля Яго балеснай мукі, нас, да нас, дзеля Яго балеснай мукі, нас, да нас, дзеля Яго балеснай мукі. да нас, Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста. прощай, Дзеля Яго балеснай мукі, нас, дзеля Яго балеснай мукі, Дзеля Яго балеснай мукі, дзеля Яго балеснай мукі, Для нас, дзеля Яго балеснай мукі, для нас, дзеля Яго балеснай мукі, для нас, дзеля Яго балеснай мукі, дзеля Яго балеснай мукі, дзеля Яго балеснай мукі, для нас, дзеля Яго балеснай мукі, для нас, Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста. Дзеля Яго балеснай мукі, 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 дзеля Яго балеснай мукі. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста. За грахі, Дзеля Яго балеснай мукі, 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 дзеля Яго балеснай мукі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці да нас. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса Хрыста, як крыніца міласэрнасці для нас. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса Хрыста, як крыніца міласэрнасці да нас. Езу, давяраю Табе, Езу, давяраю Табе, Езу, давяраю Табе. Літанія да Божай міласэрнасці. Кіры элейсон. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа, Сыне, Адкупіцель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Тройца Адзіны Божа, міласэрнасць Божая бязмежная годнасць Стварыцеля, міласэрнасць Божая найбольшая дасканаласць Адкупіцеля, міласэрнасць Божая неспасцігальная любоў Асвяціцеля, міласэрнасць Божая незразуметая таямніца Святой Тройцы, міласэрнасць Божая праяўленне найвялікшай моцы Пана, міласэрнасць Божа ў стварэнні духаў нябесных, міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання, міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь сусвет. Міласэрнасць Божая, якая дорвана нас несмяротным жыццём. Дарай. Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання. Міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця граху. Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у слове ўцелаўлёным. Міласэрнасць Божая, якая струменіць з ранаў Хрыстовых. Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса. Міласэрнасць Божая, якая дае нам найсвяцейшую Панну Марыю за маці міласэрнасці. Міласэрнасць Божая ў аб'яўленні таямніцаў Божых. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні паўсюднага Касцёла. Давяраем. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакраментаў. Давяраем. Міласэрнасць Божая ў сакраменце хросту і пакаяння. Давяраем. Міласэрнасць Божая ў сакраменце алтара і святарства. Давяраем. Міласэрнасць Божая ў пакліканні нас да святой веры. Давяраем. Міласэрнасць Божая ў навяртанні грэшнікаў. Давяраем. Міласэрнасць Божая ў асвячэнні справядлівых. Міласэрнасць Божая ў удасканаленні праведнікаў. Міласэрнасць Божая — палёгка для хворых і церпячых. Міласэрнасць Божая — суцяшэнне змучаных сэрцаў. Міласэрнасць Божая — надзея для тых, хто ў роспачы. Міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае ўсім людзям заўсёды і ўсюды. Міласэрнасць Божая, што апярэджвае нас ласкамі. Міласэрнасць Божая — супакой паміраючых. Міласэрнасць Божая — нябесная раскоша збаўленых. Міласэрнасць Божая — прахалода і палёгка душаў чысцовых. Міласэрнасць Божая — карона ўсіх святых. Міласэрнасць Божая — невычэрпная крыніца цудаў. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас падчас кожнай святой імшы, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасці адпускаеш грахі нашыя, змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая панад усе яго справы, таму міласэрнасць Пана праслаўляць буду навекі. Молімся. Божа, міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і умацуй нашу надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі нават у самых цяжкіх выпрабаваннях не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Тваёй воляю, бо Ты сама міласэрнасць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, валадара міласэрнасці, які з Табою і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць навекі. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен.